Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем аграгарадок Прозарокі у Глубоцкім раёне Віцебскай вобласці Беларусі. Раскажам пра касцёл у небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі. Гісторыя гэтага прыгожага касцёла сягае далёка ў мінулае. Першы каталіцкі храм быў пабудаваны тут яшчэ ў 1698 годзе. Само мястэчка Прозарокі ўпершыню згадваецца ў пачатку 16 стагоддзя. З 1523 Прозарокі належалі Івану Корсаку і ўваходзілі ў склад полацкага ваяводства. Пасля 1609 года Прозарокі перайшлі ва ўладанне Яна Рагозы. У 1616 паселішча атрымалі ў спадчыну яго сыны. У 1629 годзе Прозарокамі валодаў Васіль Туковіч. У 1666 Прозарокі перайшлі да Юстыніяна Шчыта. У сярэдзіне 18 стагоддзя паселішча перайшло да роду Храпавіцкіх. Гэта вельмі старажытны населены пункт. Ён існаваў яшчэ ў тыя часы, калі мы з вами мала што ведаем пра гісторыю. Гэта памежжа балцкага і крывіцкага насельніцтва. І гэта адбілася ў гісторыі гэтага пункта. Першае летапіснае паведамленне 1523 год. Панцырныя сяляне пішуць скаргу ўладальніку, каралю, Жагімонту першаму старому, бо іх застаўляюць адбываць паншчыну. І вось гэтат характар мясцовых жыхароў ён застаўся. Ён праяўляўся ў многім. Першы каталіцкі касцёл у Прозароках быў пабудаваны ў 1698 годзе з дрэва і асвечаны ў гонар узнясення Дзевы Марыі. Праз некаторы час пры ім быў заснаваны кляштар францысканцаў, а касцёл стаў кляштарным. На тэрыторыі Беларусі ўсе францысканскія манастыры былі заснаваны на ахвяраванні шляхты і магнатаў у Гродні, Мінску, Гальшанах, Пінску, Паставах, Полацку, Прозароках і іншых населеных пунктах. Францысканцы – адзін з найстарэйшых манаскіх ордэнаў. Ён быў заснаваны ў 13 стагоддзі, а ўжо ў 14 пачаў сваю місіянерскую дзейнасць пры двары вялікага князя літоўскага Гедэміна. У сярэдзіне таго ж стагоддзя ў Вільні з'явіўся першы францысканскі кляштар. Прадстаўнікі гэтага ордэна прапаведавалі адмову ад матэрыяльных выгод. Акрамя таго, статут ордэна загадваў братам даглядаць хворых. Пры манастыры ў Прозароках таксама была арганізавана лякарня і дапамога мясцовым жыхарам. Манахі валодалі вялікімі ведамі ў галіне медыцыны. У 1793 годзе Прозарокі ўвайшлі ў склад Расійскай імперыі, дзе з'яўляліся цэнтрам воласці Дзісінскага павета Мінскай. Кожны панядзелак тут праводзіліся кірмашы. І, вядома, цэнтрам мястэчка быў касцёл, вакол якога ўсё адбывалася. Прозарокі тыповае мястэчка з пункту гледжання, што спакойна ўжываліся тры напрамкі у рэлігіі. Хоць мы, конечно, Ветхі Завет, ён, напрыклад, агульны для ўсіх, і для яўрэяў, і для праваслаўных, і для католікаў. Разумееце, і мірна, вы ж паглядзіце, і сінагога была, і царква, і касцёл, і людзі, скажам так, з вялікай павагай адносіліся і стараюцца. Вы ведаеце, што зараз у святы ў вялікія католікі ў праваслаўныя вялікія святы, праваслаўныя ў каталіцкія святы з павагай адносяцца, бо трэба ж паважаць, скажам так, бо Бог адзін. У пачатку 18 стагоддзя драўляны храм і манастырскія пабудовы цалкам згарэлі. Новы храм быў пабудаваны ў 1721 годзе, а ў 1797 годзе быў адноўлены і францысканскі кляштар. Засуха. І так атрымалася, што пайшоў пажар. І выгарыла практычна ўсё мястэчка. Маёнтак Мухіна, уладальніка, спасла ліпавая алея.
а ўсё астатняе насельніцтва практычна засталося без жылля. Нічога, сабраліся, пабудавалі. І вось этот асаблівы характар насельніцтва бачна вельмі добра. Па-першае, паглядзіце, вы бачыце, сколько людзей, вось гэтая павага. Вы бачыце, насколькі нават настаўнік, вот это фотаздымак настаўніка, яму так хацелася стаць каля касцёлу, каб бачна было, што вось чалавек хрысціянскага веравызнання. Пасля паўстання 1830 года на тэрыторыі сучаснай Беларусі уладамі быў ліквідаваны шэраг каталіцкіх манастыроў, у тым ліку манастыр у Празароках. Пасля ліквідацыі кляштара касцёл стаў звычайным, парафіяльным. У 1886 годзе пробашчам Празарокскай парафіі дзесінскага дэканата быў ксёндз Антоній Міхаеліс. 14 жніўня 1892 наймацнейшы пажар у мястэчку зноў знішчыў храм і ўсе каталіцкія пабудовы. У 1896 быў атрыманы дазвол на будаўніцтва новага касцёла. І вось тое, што касцёл, ён згарэў у 1892 годзе. І людзі, вось гэта разуменне, патрабаванне было, каб гэтая святыня была, гэта было, ну так, звяртаюцца, людзі пішуць дамоў і звяртаюцца да віленскага губернатара, а мы былі віленскай губерніяй у той час. І дазвол вельмі цікавы. У 1896 годзе віленскі губернскі архітэктар Полазаў састаўляюць, як павінен выглядаць этот касцёл. І самае цікавае, нам дазваляюць не проста капліцу, дазваляюць касцёл на 800 месцаў. 800 месцаў, але ёсць цікавая умова. Умова заключаецца ў тым, што этот касцёл трэба будаваць на грошы людзей, на грошы парафіян. Прыходзіш ты ў касцёл, і ў цябе ёсць разуменне, што людзі, якія тут жылі, той, хто быў бяднейшы, хтосьці нёс сыраду, яйкі, хто быў багацейшы, давалі грошы. І вы паглядзіце, ён жа стаіць, этот касцёл, гэта трэці касцёл. Ён чырвоны, для таго, каб ён яшчэ раз не згарэў. Разумееце, вось гэта такое, як вам сказаць, ну вось скарысталі этот кірпіч, які тут вось выраблялі недалёка. 12 жніўня 1899 года біскуп Звяровіч асвяціў краевугольны камень пад будынак храма. Ён быў пабудаваны з цэглы ў неараманскім стылі ў 1899-1907 годах. Асвячэнне адбылося 14 кастрычніка 1907. Было прынята рашэнне будаваць касцёл з чырвона-неабтынкаванай цэглы. Планавалася, што чырвоны колер будзе надаваць будынку велічнасць. Архітэктурна вырашылі будаваць трохнефную базіліку з пяціграннай апсідай і 2 квадратнымі вежамі, завершанымі шатровымі дахамі. На асвячэнне касцёла былі запрошаны і мясцовыя ўлады, і кіраўнік каталіцкай кансісторыі, які таксама асвяціў камень. Для таго, каб пачала будаўніцтва і жыццё гэтага касцёла было вельмі доўгім. Яно так і атрымаецца. Спачатку касцёл быў з драўляным дахам. У далейшым, калі стала зразумела, што дах вельмі важны, у 30-е гады ксёндз Станевіч робіць усё для таго, каб гэта ўсё зрабіць. Пакрываюць жэсцю. І вось вы ведаеце, што дзякуй нашаму зараз ксяндзу Дмітрыю, вы ведаеце, што вось гэтае новае, скажам так, пакрыццё для нашага касцёла, гэта ўжо наш час, і гэта вельмі важна. Унутры касцёла ў 30-е гады зробілі вельмі шмат. Гэта таксама ініцыятыва і мясцовых людзей, і ксяндзоў, якія аддавалі ўсё сваё жыццё, ўсю сваю душу, каб было. Высокі касцёл, вы ж паглядзіце, якія сцены. І людзі афармляюць усё ў стылі віленская барока. Верх, напрыклад, вы паглядзіце, гэта пабудова як замак, як крэпасць. Гэта ён стаіць і вось ахоўвае нас, ахоўвае нашу родную Беларусь. Вось такі, скажем так, замак пабудова. Вы ведаеце, унук ехаў і нават яшчэ не ведаў, што гэта касцёл, і кажуць: замак.
замак. І я разумею, што ў гэтым ёсць сэнс. Магчыма, для таго чалавека, які нават яшчэ не ведае ні гісторыю, ні архітэктуру, больш падобна на замак. Але асноўная думка, яна данесена. Гэта тая пабудова, якая выстаяла, прайшла праз вайну, прайшла праз заняпад і нябыт. Знешні касцёл, канешне, ўражвае. Яго велічнасць і памер, здаецца, уздымае яго не толькі над невялікімі празарокамі, але і над усёй мітуснёй штодзённасці. Гэта трохнефавы базілікальны храм з пяціграннай апсідай і трохграннымі нізкімі сакрысціямі па яе баках, накрыты двухсхільным дахам з вальмамі над алтарнай часткай. Вось сіметрыя дзвюхвежавага фасада вылучана ўваходным праёмам і акном-трыфорумам над ім. Традыцыйна для такой архітэктуры карнізныя паясы расчляняюць плоскасць фасада і вежаў на ярусы. Бакавыя плоскасныя фасады рытмічна расчлянёны двума ярусамі арачных аконных праёмаў. У інтэр'еры плоская столь размалявана ілюзорнымі кесонамі, над уваходам хоры. За касцёлам у небаўзяцця панны Марыі прыкладна ў 50 метрах знаходзіцца магіла заснавальніка беларускага нацыянальнага прафесійнага тэатра Ігната Буйніцкага. Гэта тэатральны дзеяч, які падарыў нам самабытнасць нацыянальнага тэатральнага мастацтва. Жыццёвы шлях Ігната пачаўся 10 жніўня 1861 года ў бацькоўскім фальварку Празарокі. Ад бацькі ён атрымаў забалочаны кавалак зямлі. Па натуры працавіты, дзейсны, нават упарты Ігнат з запалам узяўся за прывядзенне да ладу гіблай зямлі. Кампанейскі і вясёлы Ігнат хацеў прыхарошыць цяжкую сялянскую працу, напоўніць жыццё святочным настроем. Ён наладжваў народныя гулянкі на дажынкі і купалле ці проста падчас кірмашоў. Запрошаныя ім музыкі ігралі на цымбалах, скрыпках, дудзе, гучалі народныя песні, а пасля пачыналіся заліхвацкія танцы, калі ногі самі пускаліся ў скокі. І першым танцорам быў якраз сам Буйніцкі. Ён марыў пра вялікую справу, праехацца па Беларусі, ускалыхнуць соннае жыццё правінцыі, абудзіць народны дух. Дзівацтва для іншых, адданая любоў і захапленне для самого Ігната Буйніцкага перарасло ў культурную місію, стала яго жыццём. Буйніцкі стварае сінтэтычны сцэнічны калектыў, куды ўвайшлі драматычная трупа, хор і танцавальная група музыкі. Апроч мясцовых артыстаў з Вільні прыехалі той жа Алесь Бурбіс, браты Чэслаў і Леапольд Родзевічы, Алесь Мяжневіч, Мікола Шчыла, Язэп Арлоўскі і іншыя. Згадзілася выступаць у трупе Буйніцкага і паэтэса Алаіза Пашкевіч, вядомая пад псеўданімам «Цётка». Артыстаў Буйніцкі утрымліваў за свой кошт. Пэўна, яны дапамагалі яму ў гаспадарчых справах, уборцы ўраджаю і продажу яго, каб мець грошы на гастролі. Першыя гастролі па Беларусі пачаліся 21 жніўня 1910 года ў Дзесне, у Празароках ганарацца славутым земляком. Вы ведаеце, асоба Буйніцкага выбітная ў гісторыі. Для Празарок гэта такі чалавек, які, напэўна, зямля яшчэ бліжэйшы 500 год не падорыць такога чалавека. Пачатак 20-го стагоддзя. У Празароках уздымаецца касцёл, ёсць сінагога, будуецца царква. І вось нам пашанцавала. Маёнтак палівачы належыць Буйніцкаму. Ён землямер-таксатар. Сучасная мова — гэта інжынер-геадэзіст. Вельмі таленавіты, вывучае зямлю беларускай. Гэта беларуская зямля паказала, наколькі таленавіты беларускі народ. Ён едзе ў Вільню, атрымлівае рэжысёрскую адукацыю
як накладваць грым, як працаваць з акцёрамі, як працаваць рэжысёрам. І вось ён сваёй асобай, сваёй такой харызмай працуе над тым, каб пачаць. І ў 1907 па 1910 годзе у Палевачах працуе на любительскім такім узроўні тэатральная трупа. Танцуюць, пяюць, выступаюць на ўсіх рынках, на паседжаннях такіх вось, дзе адбывалася грамадскасць, яны ўсё гэта прэзентуюць. І вось потым яны выраслі ўжо да таго ўзроўню, што трупа становіцца прафесійнай. А далей Варшава, Пецярбург. І ўжо на аб'яўках пішуць першая беларуская трупа Ігната Буйніцкага. І там ёсць і беларускія стравы, і беларускія танцы, і беларускія прымаўкі. Вы разумееце, вось гэта быў тэатр, я б сказала, сучаснага ўзроўню. Паглядзіце, людзі, якія прысутнічалі, маглі нават патанцаваць з акцёрамі. І гэта так узнёсна было. Людзі маглі пакаштаваць беларускую страву. І тое ўсё, як вось гаворыцца пра Ігната Буйніцкага, калі мы паглядзім паштоўкі пачатку 20-го стагоддзя, разумееце, там быў Ігнат Буйніцкі са сваімі дочкамі. Небывалы поспех беларускага тэатра ўстрывожыў улады, і ў 1912 годзе забаранілі гастролі. Апошнім трыумфам танцораў Буйніцкага стала выступленне ў Пецярбургу. Будуецца царква, ён дае грошы. У касцёле патрэбны ремонт, ён дае грошы. Калі простаму селяніну захацелася развівацца крыху больш, ён нават мог даць грошы на тое, каб чалавек підняўся. Разумееце, вось гэты чалавек быў, я лічу, што ён быў вышэй гэтага часу. І разуменне, чаму ён гэты грошы свае не жалеў, што ён усё гэта траціў, нават мы ў Ажэшкі знайдзём, на танцы патраціў усе грошы. Я думаю, што он крышку больш бачыў, наколькі важна было падняць беларускую мову, беларускую культуру, беларускі танец, беларускую страву. Ігнат Буйніцкі сядзеў за гэтым сталом. Ігнат Буйніцкі сядзеў вось на гэтым крэсле. І ты заходзіш і разумееш, гэта быў такі ж чалавек, як і мы, але наколькі ён быў вышэй, чым мы. Працягнуць сваё тэатральнае жыццё Буйніцкаму не выпала. У 1917 годзе Буйніцкі быў прызваны ў войска, і на службе ён знаходзіў магчымасць ладзіць канцэрты. Падчас аднаго з такіх канцэртаў у Буйніцкага спынілася сэрца. Сімвалічна ён нарадзіўся, каб узвысіць народны танец да класічнага мастацтва, і апантаны сваёй місіяй памёр у танцы. Касцёл не зачыняўся і ў хвалюючыя рэвалюцыйныя гады. Канешне, улады звярталі ўвагу на актыўнае рэлігійнае жыццё ў празароках і вызывалі ксяндза на прафілактычныя бяседы, але закрыць святыню пакуль не рашаліся. Касцёл служыў вернікам да 1950 года. У тым жа годзе ксёндз быў арыштаваны. Аб затрыманні святара парафіяне даведаліся толькі праз некалькі дзён. 9 красавіка на Вялікдзень ля зачыненага касцёла сабралася каля 3000 чалавек, каб памаліцца пад адкрытым небам. Пасля гэтага вернікі напісалі заяву на імя Сталіна з просьбай адкрыць святыню і прыслаць новага ксяндза. Пазней з касцёла выкінулі на спаленне абразы. Але частку абразоў вернікі ўратавалі, захоўваючы ў сваіх дамах. Разрабаванне касцёлаў і цэркваў было звычайнай практыкай барацьбы з рэлігіяй у тыя часы. Кастры з ікон і кніг, сапраўды жудаснае відовішча для вернікаў стала звыклай практыкай багаборцаў. Прыхаджане касцёла, што маглі, ратавалі. Не толькі іконы, а нават невялікія касцельныя дробязі. У 1951 годзе касцёл спыніў сваё існаванне як святыня, і людзі стараліся захаваць усё тое, што было. І маёй маці, у яе было некалькі ксёнджаў, якія засталіся яшчэ ад бабулі. Яны такія тоўстыя, былі намоленыя. Вось гэта павага да кнігі, проста да кнігі, да каталіцкай кнігі. Яна ў гэтай мясцовасці ёсць. І нават у мяне дома, хоць я малюсь на беларускай мове, вось гэта тое, што ксёнжка ёсць, яна ёсць. І мы з вамі бачым, што яны нават паказваюць. І вось газеты
каталіцкія выходзілі. Калі мы з вами паглядзім, вось асаблівасць пра зарок, да нашага часу захавалася і праваслаўная царква, і касцёл, яны дзейнічаюць. Царкве пашанцавала больш, яна дзейнічала ўвесь час. І калі былі закрытыя касцёлы, католікі нават сваіх дзяцей прывозілі сюды, каб яны былі хрысціянамі, разумееце? Пасля закрыцця касцёла, каб будынак не пуставаў, было прынята рашэнне выкарыстоўваць яго пад гаспадарчыя мэты. Асабліва раздражнялі новых гаспадароў касцёла унікальныя фрэскі. Па пісьмовых успамінах тых, хто тут працаваў, здавалася, святыя на малюнках са сцен зло глядзяць у вочы. Вось і пастараліся знішчыць фрэскі. Усе, дакуль можна было дацягнуцца. У 1950 годзе пры савецкай уладзе касцёл быў зачынены і перароблены ў зернесховішча. Тут і трактары ездзілі па касцёлу, знішчаўся касцёл, знішчаўся галоўны алтар, мы яго рэстаўрыравалі, нават там ёсць ад пуль дыркі. І гэты касцёл так існаваў, як зернесховішча да 1989 года. Вяртанне святыні да свайго сапраўднага божага прызначэння было няпростым. Мясцовыя парафіяне няспынна пісалі лісты і ездзілі ў Маскву. Прасілі дазволу аднавіць парафіяльнае жыццё і вярнуць святыню. Абяцалі аднавіць касцёл у хуткі тэрмін і за свой кошт. У 1980 годзе касцёл быў вернуты парафіянам і за 7 месяцаў трывалі працы па аднаўленню касцёла і быў ужо рэкансекрацыя касцёла адбылася ў тым жа 1989 годзе. Дзякуючы вернікам і людзям, якія ганарацца гісторыяй краю, касцёл у шэсця Найсвяцейшай Паны Марыі ў Празароках стаў не толькі месцам малітвы, але і сімвалам гісторыі і культурнай спадчыны Беларусі, прыцягваючы да сябе ўвагу наведвальнікаў з розных куткоў свету. Прыязджаюць сюды, каб пакланіцца цудадзейнаму абразу спісу Чанстахоўскай іконы Божай Маці. Шмат цудаў і ацаленняў адбываецца па малітвах менавіта гэтаму абразу. Выява Божай Маці Чанстахоўская адна з самых шанаваных на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Гэта звязана, па-першае, з яе такім гістарычным паходжаннем і сувяззю з іконамі, якія напісаў евангеліст Лука. Мы не гаворым, што ён сам пісаў гэтыя выявы, але ён создаў 3 іканаграфічных тыпа. Адзін з іх гэта Адэгітры, і да яго адносіцца тып выявы Чанстахоўская. Пайсці да яе, да Чанстахоўскай іконы Божай Маці, было лёгка і даступна, бо гэта землі побач з намі. Чанстахоў – гэта і невялікі шлях, у якім ты размаўляеш з Божай Маці. На іконе ёсць рана, бо на ікону было здзейснена нападзенне, і мы часта не разумеем, што калі мы звяртаемся да выявы, мы звяртаемся не да самой выявы, а праз выяву звяртаемся да Божай Маці. І таму, калі нешта дрэннае робіцца выяве Божай Маці, то дрэннае робіцца і самой Божай Маці. Калі вы акажецеся і ў самім касцёле, дзе зараз знаходіцца гэты абраз, то вы ўбачыце агромную колькасць сведкаў таго, што Божая Маці побач з намі. Там вісяць сведкі ацалення людзей ад хвароб. Канешне, святыні – гэта не толькі іконы і каштоўныя рэчы. Галоўная святыня – сам касцёл. Дом Божы і месца малітвы да Господа. У нашай краіне многія, нават самыя сціплыя па памерах вёскі, маюць свае рэлігійныя славутасці, якія наўрад ці сустрэнеш дзе-небудзь яшчэ і якія заслугоўваюць нашай увагі. Не з'яўляюцца выключэннем і Празарокі з унікальным касцёлам у небаўзяцця Дзевы Марыі. Сёння касцёл дзеючы і адкрыты для ўсіх, размешчаны ў самым цэнтры аграгарадка і добра бачны яшчэ на ўездзе. Яго велічныя формы і мудрагелістыя дэталі прыцягваюць увагу турыстаў і паломнікаў, што робіць яго адным з важных аб'ектаў культурнай спадчыны Беларусі, прыцягваючы ўвагу гасцей з розных куткоў свету.
знайдзіце хвілінку часу, каб спыніцца і наведаць святыню. Дакраніцеся да нашай спадчыны і адчуйце вялікую духоўнасць гэтага месца. До новых сустрэч!